Тата Гіса. Успаміны Ліды Волкавай. Як толькі пачалася вайна, тата сабраўся, пацалаваў усіх нас і пайшоў на фронт. Засталіся толькі мама і нас трое. Я, Вова і Ваня. Аднойчы да нас прыйшоў партызан, якога звалі Грыша. Ён быў добры, вясёлы, мы яго вельмі любілі. Ён гуляў з Ванем, і той зваў яго Гіса. Раптам бачым, ідуць да нас 3 немцы. Мы перапалохаліся. Тады мама сказала нам: «Дзеці, называйце яго татам, разумееце?» Немцы ўжо заходзілі на двор. Мама дала Грыше рваную бацькаву світку і малаток. «Папраўляй шафу», — сказала яна. У шафы дверцы былі паламаныя. Тады Грыша пачаў стукаць і здымаць іх. Калі немцы былі ў сенцах, я закрычала: «Тата, Вова дражніцца!» А Вова падтрымаў: «Тата, Лідка б'ецца!» Убачыўшы немцаў, Ваня закрычаў: «Тата Гіса! Тата Гіса!» Мы зусім спалохаліся. Хто ж так татку свайго заве? Но немцы не звярнулі на яго ўвагі. Яны спыталі ў мамы: «Партызаны ёсць?» «Няма», — адказала маці. «А гэты хто?» «Мой муж». Я падбегла да Грышы, прытулілася і прытварыла, што плачу. «Тата, я баюся», — сказала я. «Не бойся, дачушка, яны табе нічога не зробяць». Немцы паглядзелі нашу хату і пайшлі, не знайшоўшы партызана. Мы былі вельмі рады, але праз колькі часу немцы ўсё ж напалі на нашу вёску і знішчылі яе. Загінула маці, не вярнуўся і татка. Толькі мы ўтрох засталіся жывыя.